Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы працягваем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі ў нашым супольным праекце Еўрарадыё і Е-прамова. За мной на сувязі гэтым разам будзе дарадца Святланы Ціханаўскай па палітычных пытаннях, ці палітычны дарадца Святланы Ціханаўскай Александр Добровольскі. Добрый день, спадар Александр. Добрый день. Ну, тэма актуальная, сённяшняя тэма, яе ўжо абмяркоўваюць, праўда, даўно, але тым не менш актуалізацыя адбылася менавіта апошнім часам. Рэформа Канстытуцыі. Ужо колькі гадоў пра неабходнасць рэформы Канстытуцыі кажа Александр Лукашенко. Колькі гадоў, як была створаная такая міжпартыйная група сярод прадстаўнікоў дэмакратычных сіл, якія таксама распрацоўвалі сваю версію новай Канстытуцыі. І вось офіс Святланы Ціханаўскай таксама усхваляваўся гэтым пытаннем. Але, спадар Александр, вось па шчырасці, ці час зараз, ці самае важнае зараз, сёння, калі глядзець на падзеі, што адбываюцца ў краіне, гэта думаць пра рэформу Канстытуцыі? Ведаеце, галоўнае, што людзі патрабуюць, гэта, каб яны маглі выбіраць сабе ўладу, і гэта ўлада дзейнічала ў іх інтарэсах. Справа не толькі ў тым, каб змяніць прозвішча прэзідэнта. Справа ў тым, каб больш ніколі вось такога злоўжывання ўладай не дапусціць. І таму, калі глядзець наперад, то, зразумела, трэба патрабаваць новых выбараў, але ж як толькі мы думаем пра новыя выбары, пра абранне новай улады, вельмі важна зразумець, па якіх правілах гэта ўлада будзе дзейнічаць. І калі гаварыць пра цяперашнюю Канстытуцыю, то у ёй ёсць вельмі небяспечныя моманты. Ну, па-першае, ніякага падзелу ўладаў няма, гэта значыць прастора для злоўжыванняў, ніякага контроля за дзейнасцю ўлады з боку народа няма, а гэта значыць, што можна рабіць все, што заўгодна, і вось гэта беспакаранасць, яна можа і застацца, бо людзі ёсць людзі, і заўсёды будзе спакуса выкарыстаць так званыя царскія паўнамоцтвы, каб штосьці добрае зрабіць, але людзі прызвычайваюцца да такіх паўнамоцтваў і не вельмі схільна іх аддаваць. Таму вельмі важна, калі ты прапануеш нейкія змены, не першы крок толькі прапаноўваць, а мець на ўвазе і другі, і трэці, каб пасля гэтыя змены не апынуліся тымі зменамі, якія не на карысць нікому. Таму Канстытуцыя вельмі важны дакумент, яго трэба абмяркоўваць адкрыта, трэба абмяркоўваць з удзелам тых людзей, якія хочуць прыняць удзел, якія хочуць штосьці сваё прапанаваць. І такая праца вядзецца грамадскай канстытуцыйнай камісіяй з 2019 году. І мы глядзім наперад і думаем не толькі пра новую Канстытуцыю, а таксама пра дапамогу эканоміцы Беларусі ў пераходны перыяд і канцэпцыю развіцця эканомікі Беларусі пасля пераменаў, таму што гэта важна для людзей, а не толькі важна прозвішча прэзідэнта, які зараз спрабуе застацца пры ўладзе, ці прозвішча новага прэзідэнта, які можа быць імі абраны. Ну, калі вас паслухаць, то атрымліваецца, што калі адбудуцца змены ў краіне, калі, ну, да прыкладу, Святлана Ціханаўская вернецца і будзе узначальваць Беларусь на пэўным тэрмін, то, ну, фактычна, першае рашэнне, якое павінна быць прынята і здзейснена, гэта канстытуцыйная рэформа. Першае рашэнне, якое павінна быць прынята і здзейснена, гэта канцэпцыя падтрымкі эканомікі Беларусі на пераходны перыяд. Таму што вось гэта вельмі крытычна. Важна, каб эканоміка працавала, каб не было ніякага хаосу, каб быў парадак. Другое рашэнне, гэта таксама на пераходны перыяд захаваць нармальнае кіраўніцтва, каб не было ніякіх непажаданых дзеянняў, каб можна было спакойна правесці новыя выбары. Але таксама і канстытуцыйная рэформа павінна быць абмеркавана,
Таму што наша патрабаванне спачатку выбары пасля Канстытуцыі пры пераасэнсаванні пераходзіць у патрабаванне новыя выбары і разам з гэтым новая Канстытуцыя, таму што вельмі важна, каб чалавек, які быў абраны прэзідэнтам, ужо відавочна дзейнічаў па новай Канстытуцыі, якая не дапускае злоўжывання ўладай. Давайте пакуль вот да прапаноў па змене там ці можа быць па прынцыпах новай канстытуцыі крыху пазней. Зараз вот хацелася б удакладніцца. Вы сказалі пра тое, што дзеючую канстытуцыю трэба мяняць, таму што ў ёй закладзеныя вельмі рызыкоўныя нормы. Калі казаць словамі Лукашэнкі, то яна дае царскія паўнамоцтвы кіраўніку краіны. І Лукашенко вось нібыта па яго словах і задумаў ці там, скажем, настойвае на канстытуцыйнай рэформе, ну калі верыць яму, настойвае, толькі для того, каб пераемніку гэтыя царскія паўнамоцтвы не перайшлі. Вы таксама кажаце пра вось гэтыя умоўныя царскія паўнамоцтвы, якія трэба з дзеючай канстытуцыі прыбраць. Так атрымліваецца, вашы мэты і мэты Лукашэнкі на сёння, ну, датычна канстытуцыйнай рэформы, супадаюць, то, можа быць, трэба вітаць тое, што яны зараз запланавалі тую канстытуцыйную рэформу? Імкненне пазбавіцца ад царскіх паўнамоцтваў прэзідэнта трэба вітаць, хто б гэта не выказваў. Аднак немагчыма вітаць тое, што яны запланавалі, таму што гэта незразумела што. Калі праект Канстытуцыі, які распрацоўваецца грамадскай канстытуцыйнай камісіі, можна прачытаць, напрыклад, у групе Канстытуцыя Рэспублікі Беларусь на Фейсбуку ці на іншых рэсурсах, можна паўдзельнічаць у тых абмеркаваннях, якія зараз ідуць пад кіраўніцтвам прадстаўніка Святланы Ціханаўскай па канстытуцыйнай рэформе Анатолія Лябедзькі, то паглядзець, што там запланавалі гэтыя людзі з каманды Лукашэнкі, немагчыма. Разабрацца, што яны хочуць, немагчыма. Я магу сказаць толькі адно, што сапраўды гэты чалавек лічыць сябе гаспадаром краіны ці царом і лічыць сябе гаспадаром усяго, што ў краіне ёсць, і гаспадаром людзей. Гэту псіхалогію трэба змяніць, таму што калі казаць пра прэзідэнта ці іншага дзяржаўнага чыноўніка, то гэта павінны быць людзі, якія служаць народу, якія служаць тым выбаршчыкам, якія іх абралі. І у гэтым сэнсе варта мець на ўвазе не толькі тое, што там дэкларацыя будзе, што ўжо не будзе царскіх паўнамоцтваў, а паглядзець на канкрэтыку гэтай канстытуцыі. Калі ў гэтай канстытуцыі сёння два заканадаўчых органы, гэта і парламент, і прэзідэнт, які мае права выдаваць указы і дэкрэты, маючыя сілу закона, то гэта з пункту гледжання юрыдычна проста нонсенс. У краіне павінен быць адзін заканадаўчы орган. У гэтай канстытуцыі фактычна няма такой нармальнай іерархіі нарматыўных актаў. Такім чынам судам вельмі цяжка разбірацца, і яны ідуць не па шляху Канстытуцыі. Канстытуцыя, дарэчы, не цытуецца ў судовых рашэннях амаль ніколі, а проста па такой палітычнай мэтазгоднасці. Хто што сказаў прэзідэнт, які там лічыцца гаспадаром ці царом, тое і галоўнае. Ну, гэта абсалютны нонсенс, і я думаю, што тут трэба глядзець не толькі на жаданні, а на канкрэтныя дзеянні. А вось па канкрэтных дзеяннях, па рэформе Канстытуцыі за Лукашэнкам нічога не заўважана. Давайте вернемся да вашага бачання рэфармавання Канстытуцыі. Днямі вы апублікавалі, ну і у тэлеграм-канале Святланы Ціханаўскай было апублікаваныя вашыя так названыя 5 прынцыпаў новай Канстытуцыі. Што гэта за 5 прынцыпаў? Ну, трэба яшчэ тады сказаць так названай Канстытуцыі, каб ужо логіка была з вашага боку. 5 прынцыпаў
Каб логіка была, тады так званыя канстытуцыі, так званыя 5 офісаў. Не надо уже тут уже паглыбляцца. Так, зразумела. 5 прынцыпаў – гэта тое, што адрознівае новую канстытуцыю, якую зараз распрацоўваюць розныя людзі і шмат юрыстаў, распрацоўваюць адкрыта і празрыста, ад таго, што ёсць сёння. Першы прынцып – гэта падкантрольнасць улады народу. Это азначае, што будуць перыядычныя свабодныя выбары і абмежаванне тэрмінаў трымання ўлады прэзідэнтам 2 тэрміны па 4 гады. Это значыць, што будуць гаранты права на мірныя сходы, мітынгі, на пратэст, свабоды слова, свабоды сродкаў масавай інфармацыі. Вось апошняя дэкларавана ў сённяшняй канстытуцыі, але ж не выконваецца. Усе ведаюць, што не толькі пераследуюцца незалежныя сродкі масавай інфармацыі, але нават і журналісты арыштоўваюцца, якія выконваюць проста сваю працу. Таму канстытуцыя павінна гэта гарантаваць больш істотна. Але ўсё ж, першае – гэта свабодныя выбары і абмежаванне тэрмінаў. Гэта гаранты падпарадкавання кантроля народам за ўладай. Па-другое, гэта раздзяленне ўладаў, і гэта прынцып, які яшчэ ў 1703 годзе сфарміраваў Шарль Монтэск'е, вядомы французскі філосаф. І пасля гэтага ўсе паспяховыя дэмакратычныя краіны выкарыстоўваюць гэты прынцып падзялення ўладаў. Это значыць самастойнасць парламента, урада і судоў у межах іх кампетэнцый, а таксама сістэма стрымак і супрацьваг, якая не дазваляе злоўжываць уладай. Гэта значыць, што калі адна ўлада спрабуе пашырыць свае паўнамоцтвы, то іншыя дзве абмяжоўваюць гэтыя магчымасці. І наадварот. Так што вось такая устойлівая раўнавага павінна быць. А прэзідэнт, ён не прадстаўляе ў новай канстытуцыі выканаўчую ўладу, ён з'яўляецца такім арбітрам, ён мае паўнамоцтвы прадстаўляць краіну ў міжнародных адносінах, а яму падпарадкваецца толькі яго канцылярыя, ну і ён галоўнакамандуючы у вайсковы час, у ваенны час, а калі мірны час, то кіруе праз міністра абароны. І самае прынцыповае, самае галоўнае – гэта урад адказвае перад парламентам. Зараз ён адказвае перад прэзідэнтам, а прэзідэнт не можа сур'ёзна абмяркоўваць розныя пытанні сам у сябе ў галаве, так як гэта робіць парламент, дзе прадстаўлены розныя людзі, якія адлюстроўваюць розныя інтарэсы ў грамадстве, дзе могуць быць дыскусіі, можна ўсё зважыць, абмеркаваць. І такім чынам адказнасць урада перад парламентам – гэта прыкмета любой паспяховай краіны. Ці мы паглядзім на Великабрытанію, ці на еўрапейскія краіны, ці нават на Японію. Гэта вось прыкмета таго, што урад дзейнічае пад кантролем грамадства. Трэці прынцып – гэта правая дзяржава і тое, што ўсе законы прымаюцца з прынцыпа павагі да годнасці, свабоды і правоў чалавека. Усе грамадзяне роўныя перад законам і ўсе дзяржаўныя органы і служачыя падпарадковваюцца закону. Нема ніякіх выняткаў, як зараз, што сваім можна ўсё, а астатнім закон, як калісьці гэта прапаноўвалі дыктатары. Чацвёрты прынцып, што кожны можа разлічваць на абарону дзяржавы. Гэта значыць незалежны суд і забарона ўмешальніцтва ў судовыя справы чыноўнікаў. Гэта будзе упаўнамажаны па правах чалавека, новы інстытут. І гэта гаранты права на юрыдычную дапамогу у ліку можа быць прадстаўнік ці адвакат, які ў любы час можа прадстаўляць чалавека, каб аказаць яму юрыдычную дапамогу. І пяты пункт, вельмі важны, гэта мясцовае самакіраванне. Каб людзі самі выбіралі мясцовую ўладу
і яна была самастойна у вырашэнні мясцовых праблем, каб мясцовая ўлада у першую чаргу была справаздачнай перад мясцовымі жыхарамі, і каб значная частка мясцовых бюджэтаў фармавалася з тых падаткаў, якія збіраюцца на гэтай тэрыторыі. Вось гэтыя 5 прынцыпаў, яны паказваюць, што новая канстытуцыя у значнай ступені накіравана на інтарэсы людзей, а не на інтарэсы нейкага гаспадара. Дарэчы, вось Сергей Шулыгін пытаецца з гэтай нагоды, як зрабіць так, каб кожная ўлада не перапісвала пад сябе канстытуцыю. Зараз мы менавіта гэта і назіраем. Ну, якраз ёсць такая спакуса, новы парламент абралі, і ён пачынае новую канстытуцыю прымаць. Гэта зрабіць можна толькі калі наша палітычная прававая культура будзе на новым узроўні, але трэба з чагосьці пачынаць. І вось у нас былі кансультацыі са старшынём Канстытуцыйнага суда Літвы, і ён расказваў, як прымалася цяперашняя літоўская канстытуцыя. І он сказаў, што можна было б і далей там дапрацоўваць, штосьці шліфаваць, але самае галоўнае, што гэта канстытуцыя была своечасова прынята, калі была такая магчымасць. І он сказаў, што у вас не будзе там шмат часу, каб доўга абмяркоўваць канстытуцыю, таму што дзяржава павінна працаваць па новай канстытуцыі, і найлепшы варыянт ён прапанаваў прыняцце на рэферэндуме. Гэта толькі адзін прыклад, з кім мы раіліся, з рознымі людзьмі мы гэта абмяркоўвалі, і вынікае з гэтага такое простае рашэнне. Каб канстытуцыя была стабільнай, яе, хутчэй за ўсё, трэба прыняць на рэферэндуме, каб пасля кожны новы парламент гэтую спакусу трохі абмяжоўваў на змяненне канстытуцыі, але, што вельмі важна, гэты праект трэба вельмі сур'ёзна абмяркоўваць у грамадстве. І сярод адмыслоўцаў, сярод юрыстаў, і не толькі сярод іх, таму што шмат якія галасы людзей могуць быць улічаны пры абмеркаванні гэтага праекту. Таму мы маем намер шырока абмяркоўваць, ужо зараз гэты працэс ідзе, і ён будзе пашырацца. Не адзін раз чуў выказванне з гэтай нагоды, маю на ўвазе рэформы Канстытуцыі, што, маўляў, не трэба вышукаваць кола, а проста трэба вярнуцца да Канстытуцыі 94-го года. Як вы да гэтага? Эта Канстытуцыя легітымная, якая была прынята ў 94-м годзе. Гэта Канстытуцыя даволі добрая, значна лепшая, чым Канстытуцыя 96-го года. Аднак трэба прыняць да ўвагі, што ў 96-м годзе, калі дзейнічала гэта Канстытуцыя, стаў магчымым фактычна дзяржаўны пераварот, калі прэзідэнт распусціў парламент, дадаў яшчэ без усялякага галасавання за гэта сабе 2 гады тэрміну, дадаў сабе гэтыя царскія паўнамоцтвы, і у яго была, на жаль, такая магчымасць, якая давала яму Канстытуцыя 94-го года. Таму Канстытуцыя 94-го года такая па класіфікацыі, хутчэй прэзідэнцка-парламенцкая рэспубліка была. А мы хочам, каб была такая парламенцка-прэзідэнцкая, каб парламент меў больш паўнамоцтваў, таму што ён прадстаўляе розных людзей, і ён можа абмяркоўваць і розныя інтарэсы, ён можа ўзважваць рашэнні, ён можа не спяшацца, калі гэта не трэба, а больш абдуманыя рашэнні прымаць. Вось у чым розніца. Таму так, вяртанне да Канстытуцыі 94-го года было б добрым крокам, але калі можна зрабіць адзін крок, а не 2, гэта значыць, што новую Канстытуцыю, якая значна больш дэмакратычная і больш накіраваная на інтарэсы людзей, прыняць адразу, а не
праз крок аднаўлення Канстытуцыі 94 года, то хутчэй за ўсё трэба рабіць это ўсё ў адзін крок, тым больш, што часу на гэта не так шмат, у сэнсе нейкі час дзяржава ж павінна жыць па пэўнай канстытуцыі, і лепш ужо па добрай, чым па не вельмі добрай ці наогул дрэннай. Ну вось пра час, датычна часу дакладней. Дмітрый Каблоў піша: змена Канстытуцыі і прэзідэнцкія выбары павінны прайсці ў адзін дзень. Новыя праекты Канстытуцыі павінны прадстаўляць кандыдаты разам са сваёй праграмай дзеянняў. Ну вот так вот по-багатаму, так бы мовіць. Ідзе кандыдат Ціхановская, у яе свой праект Канстытуцыі, ідзе Дмітрый, у яго свой, там Гайдукевіч, у яе свой. Ну вот как бы і выбірайце, якая прыгажэйшая вам падабаецца. Увогуле, ці магчыма такое, як лічыце? Я думаю, магчыма, але наўрад ці кожны кандыдат можа ісці са сваім праектам Канстытуцыі. Ну, па-першае, распрацоўка Канстытуцыі не такая проста справа, і такі абгрунтаваны праект гэта можа быць вынік толькі супольнай працы, і зараз менавіта такая праца ідзе. Грамадская канстытуцыйная камісія не толькі распрацоўвае, але праводзіць прэзентацыі, абмеркаванні, прымае прапановы. І я думаю, што рэальна можа быць адзін праект Канстытуцыі, ці можа быць два, калі Лукашенко штосьці распрацуе, але яму неяк не ўдаецца. І ўсе яго гэтыя шматгадовыя спробы, там ужо больш за 4 гады ідзе гаворка, а ніхто нічога не бачыў. Ніводнага абзацу з новага праекту. Таму я думаю, што варта дамовіцца і можна будзе дамовіцца, каб быў праект Канстытуцыі, які не на карысць ніякай адной палітычнай сіле, а на карысць нашаму агульнаму памкненню, каб людзі ўрэшце атрымалі права выбару, і гэта права выбару рэалізоўвалася ў тым, што яны кантралявалі, не толькі выбіралі, але кантралявалі тую ўладу, якую яны выбіраюць. Ну, у любым выпадку тут правільны падыход, конечно, такі, што трэба мець нейкія такія загатоўкі свае праекты, бо калі раптам так здарыцца, што заўтра ўлада зменіцца, то позна будзе тады заўтра сядаць і нешта думаць, што ж тут, якія нам змены ўнесці. А тут раз ужо ёсць гатовы праект. Добра, з гэтым зразумела. Спадар Александр, карыстаючыся тым, што мы з вами на сувязі, не магу не звярнуцца да вас па іншым пытанні, як да палітычнага дарадцы Святланы Ціхановскай. Вось палітычны аспект закрануць дзейнасці і офіса Святланы Ціхановскай і яе самой. Дакладней, вось ваша бачанне, як бы ёй варта было паступіць. Апошнім часам, дакладней ад учора, пасля таго, як расійскі палітык Навальны заявіў, што вось ён вяртаецца з Нямецчыны ў Расію, нягледзячы на тое, што яго там чакае, магчыма, і затрыманне, арышт і турэмнае зняволенне, пачаліся паралелі. А вот Ціхановская, чаму б яна, вот, як Навальны, не можа такога зрабіць, такі гераічны шлях, тым больш, што ўжо колькі тыдняў, як той же самы філосаф Владимир Мацкевич настойвае на неабходнасці вяртання Ціхановскай у Беларусь. Ось, як палітычны дарадца, што вы раіце Ціхановскай у гэтай сітуацыі, ну, калі ўвогуле вы абмяркоўваеце гэтую вось сітуацыю? Так, гэту сітуацыю мы абмяркоўваем і вельмі часта. Безумоўна, Святлана вельмі хацела б вярнуцца, як і ўсе мы, у Беларусь. Безумоўна, гэта важна і патрэбна. Толькі калі займацца адказнай палітыкай, трэба пралічваць надступствы, што адбудзецца. І, напрыклад, калі б Святлана, так як, напрыклад, іншыя палітзняволеная зараз была ў турме, то шмат з таго, што было ўжо зроблена, просто не было б зроблена. Была проста кампанія па вызваленню Святланы і іншых палітычных вязняў з зняволення. Гэта кампанія і зараз ідзе, але, на жаль, яна пакуль што не мела істотных поспехаў.
І калі мы зараз гаворым пра тое, што было зроблена, што фактычна Святлану Ціханаўскую прызналі як лідара, абранага беларускім народам у шмат якіх краінах свету, і ў еўрапейскім звязе яе прымаюць на самым высокім узроўні, і з кіраўніцтвам і Злучаных Штатаў, і з Канады, і з іншымі краінамі адбываюцца такія сустрэчы, на якіх абмяркоўваюцца праблемы Беларусі, праблемы дапамогі Беларусі. Зараз вось абмяркоўваецца вельмі сур'ёзна праблема вакцынацыі пад эгідай, магчыма, міжнародных арганізацый. І мы ставім такія пытанні перад нашымі партнёрамі, і яны вырашаюцца станоўча. Гэта ўсё спрыяе таму, каб гэтыя перамены, якіх мы ўсе чакаем, і у нас, як усе кажуць, адна мара, адно жаданне зараз, каб яны наблізіліся. Сам па сабе факт вяртання Святланы Ціханаўскай у Беларусь гэта вельмі станоўчая, можа быць, тэндэнцыя для таго, каб паскорыць гэтыя перамены, але гэта трэба спланаваць так, каб не аддаць сябе адразу у рукі тых, хто займаецца катаваннямі, забойствамі і іншымі злачынствамі супраць беларускага народу. Самае, конечно, гераічнае можна было б проста взять Святлане ды прыехаць і трапіць у турму. Ну, думаю, што калі разумна разважаць, то трэба стварыць умовы, каб вяртанне было своечасовым, каб яно паўплывала на хуткасць пераменаў, і каб яно не суправаджалася вось тым, што проста чалавек са свабоды трапляе ў вязніцу. Я вельмі паважаю Навальнага, лічу, што гэта вельмі мужны чалавек. Думаю, што гэта вельмі эмацыйны крок яго. І думаю, што ён не самы, на жаль, разважлівы. Я магу памыляцца, але я ўсё ж, як чалавек, які мае досвед у палітыцы, лічу, што кожны палітычны крок павінен быць пралічаны, павінны быць пралічаны наступствы, і мы павінны дзейнічаць так, каб гэта было эфектыўна, а не было проста так гераічна. Вы сказали про тое, што ўсё ж таки, калі казаць пра нейкае вяртанне, то трэба, каб было нейкая падрыхтоўчая праца праведзеная, каб не трапіла Святлана там у турму, ну ці калі б трапіла, то каб гэта не было бессэнсоўна. От уявім сабе сітуацыю, што Святлана вам зараз тэлефануе ці сустракае вас там у калідоры і кажа: Александр, я прыняла рашэнне, можаце мяне не пераконваць, заўтра я вяртаюся ў Мінск. Там ці праз тыдзень вяртаюся ў Мінск. І вы сядаеце і думаеце: так, я яе не адгавару, яна ўпёрлася. Ці магу я што-небудзь зрабіць, а нейкую арганізацыйную працу правесці, каб вот, ну, стварыць больш-менш спрыяльныя умовы для гэтага вяртання. Ёсць такія магчымасці. Вот прапрацоўваеце, пракручваеце нешта ў галаве ў сябе? Так, мы пракручваем гэта з канца жніўня. Ёсць людзі, якія у нас маюць досвед у арганізацыі розных івентаў, там, кампаній і так далей. Мы асноўныя контуры вяртання прагаварылі. Зараз лічым, што яшчэ не прыйшоў час, але, напрыклад, на сустрэчах міжнародных абмяркоўваецца і гэта пытанне таксама. Калі мы ўзгадаем выступленне Святланы Ціханаўскай першы раз на Радзе бяспекі ААН, то там падымалася пытанне гарантыі бяспекі тым людзям, якія зараз за мяжой і павінны вярнуцца ў Беларусь. Такія гарантыі ад міжнародных арганізацый абмяркоўваюцца. Але гэта не адзінае, што абмяркоўваецца. Пра план, як можа выглядаць вяртанне, зараз гаварыць не буду, таму што не прайшоў яшчэ час і не хочацца дзяліцца з тымі, хто паглядзіць Еўрарадыё з мэтай не
спрыяць пераменам, а спрыяць таму, каб гэтыя перамены не адбыліся. Слухайте, ну вось ізноў тое ж самае пытанне, якое мне пішуць да нашых стрымаў, ну відаць ад жніўня, ад пачатку, ну не ад жніўня, ад з восені, кожны стрым, які датычны Ціханаўскай ці яе дзейнасці, узнікае пытанне, чаму Ціханаўская не прыняла прысягу, чаму ці будзе яна бліжэйшым часам прымаць прысягу. Скажите, вот як палітычны дарадца, вы ёй што раілі ў гэтай сітуацыі? Можа, сапраўды было варта ёй правесці інаўгурацыю, калі ўсё ж такі ў офісе перакананыя, што большасць людзей прагаласавалі за яе, што яна фактычна абраны прэзідэнт. Чаму не правесці інаўгурацыю? Ну, ведаеце, калі прымаюцца такія рашэнні, ад якіх залежыць лёс не толькі Святланы, не толькі там яе дарадцаў, а лёс краіны, як гэта адаб'ецца на сітуацыю ў Беларусі, то ўзважваецца вельмі шмат фактараў. Што дакладна вядома, у Беларусі няма вялікіх сумненняў у тым, хто перамог на гэтых выбарах, і нават Лукашенко ведае, хто перамог, пра гэта сведчыць стыль яго інаўгурацыі. Калі б ён перамог сапраўды, ён бы правёў такую шырокую адкрытую інаўгурацыю, калі б усе ведалі, людзі б выйшлі віншаваць яго на вуліцы, там было б свята, людзі выйшлі пратэставаць супраць фальсіфікацый, а ён правёў тайную інаўгурацыю, так, што нават яе ўдзельнікі не ведалі, куды яны едуць. Таму відавочна, што людзі ў Беларусі ведаюць, што Святлана Ціханаўская перамагла на гэтых выбарах. Міжнародная супольнасць фактычна таксама прызнала Святлану Ціханаўскую як легітымнага лідара, абранага народам. Аднак для таго, каб зафіксаваць вынікі выбараў, каб прыняць прысягу, трэба мець юрыдычнае пацверджанне. Вось беларускія чыноўнікі, якія праводзілі выбары, зрабілі ўсё, каб гэта стала немагчымым. Фактычна, выбары гэтыя вынікі ўкралі, гэтыя вынікі зараз недаступны. Ёсць шмат сведчанняў, што былі участкі, дзе Святлана Ціханаўская перамагала, таму што там справядліва лічылі галасы. Ёсць дадзеныя платформы «Голас», ёсць сведчанні людзей, але няма юрыдычных доказаў. І таму, калі мы ўзважвалі, як гэта адаб'ецца, безумоўна, гэта магчымасць разглядалася. І яна яшчэ будзе разглядацца, таму што у залежнасці ад часу гэта могуць быць розныя рашэнні. Але як гэта адаб'ецца на магчымасці дзеянняў, мы кансультаваліся і з рознымі міжнароднымі структурамі, партнёрамі, з міжнароднымі арганізацыямі. І відавочна, што перад прыхільнікамі перамены, перад Святланай Ціханаўскай зачыніліся бы больш дзвярэй, чым адчыніліся. Таму што дзяржавы, прававыя дзяржавы, якія імкнуцца дзейнічаць на падставе законаў, яны не могуць проста на веру прыняць, што вось гэты чалавек перамог. Нават калі верыць у гэта большасць грамадзян Беларусі, калі вераць парламенты, якія галасуюць за рэзалюцыі, што Святлана – это лідар абраны народам, як літоўскі парламент, напрыклад. Але ўсё роўна ствараць урад у выгнанні, ведаеце, гэта такая небяспечная трохі тактыка, таму што у выгнанні шмат якія ўрады працавалі, і яны увесь час даходзілі да таго, што страчвалі кантакт з людзьмі ў сваёй краіне. Таму вось такая складаная пазіцыя зараз. Тым не менш, мы думалі, што гэта будзе хутчэй. Мы бачым зараз, што гэта патрабуе часу. Тым не менш, імкненне людзей да пераменаў нікуды не дзелася. Трохі расчараванне адбылося, таму што гэта не так хутка, як хацелася б, але і нашыя кантакты, і сацыялагічныя даследаванні паказваюць, што
змяніць меркаванне людзей, што Лукашенко павінен сысці і павінны быць праведзеныя новыя свабодныя выбары, яно засталося, гэта меркаванне, змяніць яго не ўдалося, і ўжо ніхто не зменіць гэта меркаванне. І з гэтага вынікае, што зразумела, што Лукашенко у такой сітуацыі не зможа доўга кіраваць, нармальна кіраваць краінай, у яго ўжо няма ні даверу, ні падтрымкі, і гэта будзе адчувацца на кожным кроку. Таму мы працягваем нашу барацьбу супольную. Мы лічым, што не толькі Святлана Ціхановская і не толькі іншыя лідары, якія некаторыя за мяжой, некаторыя у турме, і не толькі тыя людзі, якія займаюцца палітыкай, але вельмі шмат простых людзей, якія зараз адчулі сваю адказнасць за лёс краіны, згадалі пра сваю чалавечую годнасць, пра тое, што яны вартыя павагі. Вось гэтыя людзі дамогуцца свайго. Мы разам даможемся свайго. Мы разам даможемся таго, каб ўсё ж людзі маглі выбіраць уладу і яе кантраляваць. Дзякуй вялікі. Ну што ж, будзем спадзявацца, што сапраўды такія часы прыйдуць і зробім свой выбар. І тады, можа быць, і Канстытуцыя прыйдзе да пэўнага годнага такога выгляду. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што з намі на сувязі быў палітычны дарадца Святланы Ціхановскай Александр Дабравольскі. Зміцер Лукашук працаваў для вас у сумесным праекце Еўрарадыё і яе прамовы. Слухайце, глядзіце нас. Да сустрэчы.